Одна школа захворела. Расхисталіся дзверы. Праз шчыліну ў вокнах моцна дзьмула. Нават урокі адмянілі. Але вучні паклікалі хуткую энергетычную дапамогу. Энергетычныя лекары прывезлі ў школу новыя эканамічныя вокны і новыя лямпачкі, каб больш не адбіралі ў школы сілы. У сталовай з'явілася новая эканамічная тэхніка, а яшчэ ўсталявалі сонечны калектар, які дадаў школе моцы. А ў здаровай школе і вучыцца весела. Праект «Энергаэфектыўнасць у школах». Хуткая энергетычная дапамога.